Як улады знішаюць Менск і высякаюць дрэвы, падрабязнасці штурма дома банкіраў на Вінках, дзе бандыты хацелі скрасці до 5 мільёнаў долараў. Карупцыя на гарадзенскім мясакамбінаце. У Беларусі пачаўся суд над Сергеем Міхалком. І спёка до 30 градусаў накрые нашу краіну ўжо заўтра. З вас падабайкі і каментары, мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Новыя падрабязнасці гучнага начнога затрымання ў Менску. У сталічным мікрараёне Навінкі спецназ з выкарыстаннем агнястрэльнай зброі і гранатаў затрымаў 3 замежнікаў, якія ўварваліся ў прыватны катэдж. Зброю саміх узломшчыкаў не знайшлі, а спецсродкі сілавікі ўжылі выключна для застрашвання. Зламыснікі даведаліся, што гаспадары адпачываюць за мяжою, зламалі шклопакеты, разлічвалі забраць сейфа до 5 мільёнаў долараў. Затрыманая банда з Расіі. Злодзеі ва ўзросце ад 39 до 56 гадоў раней былі асуджаныя за цяжкія злачынствы на радзіме. Пры іх знайшлі інструменты і зменнае адзенне. Афіцыйна МУС адрасу не называў, але журналісты Белсату і аб'яднання Белпол вылічылі яго праз відэа сілавікоў, на якім каментар даваў намеснік начальніка цэнтральнага РУС Уладзімір Кубракоў, сын міністра ўнутраных справаў. У кадр трапілі шпіль Свята-Елізаветінскага манастыра, электронны замок, плот і гараж з шэрым БМВ на вуліцы Ярашэвіцкай. Калегі высветлілі, што дом належыць 50-гадоваму Уладзіміру М. Мужчына, як мінімум з 2016 года, працаваў выканаўчым дырэктарам Беларусбанку, а ягоная жонка ўжо некалькі гадоў лічыцца беспрацоўнай. Адкуль у катэджы экс-банкіра магла ўзяцца такая гіганцкая сума наяўнымі, застаецца невядомым. Супрацоўнікі губазіку пры падтрыманні спецпадраздзяленняў «Алмаз» і «Граніт» ліквідавалі злачынную групоўку, якая займалася аферамі з нерухомасцю. Затрыманыя 6 чалавек, сярод якіх адзін з лідараў крымінальнага свету Беларусі і прадстаўнік аднаго са сталічных агенцтваў нерухомасці. Ашуканцы знаходзілі ў Менску ўладальнікаў кватэраў з пазыкамі за камунальныя паслугі, уваходзілі да іх у давер і пераконвалі абмяняць жытло на таннейшае. Асноўную розніцу ў кошце удзельнікі групы прысвойвалі, а частку грошай адпраўлялі ў Расію для папаўнення так званага абшчаку. Следчыя завялі крымінальныя справы за махлярства ў асабліва буйным памеры. Зламыснікам пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі. Менск, які некалі ганарыўся статусам аднаго з самых зялёных гарадоў Еўропы, канчаткова ператвараюць у бетонную пустыню. У сацыяльных сетках вірусіцца фота з галоўнага праспекту сталіцы. Там, дзе дзесяцігоддзямі раслі дрэвы, камунальнікі пакрываюць зямлю брукам. Пост з подпісам «Менск, як вам плітачка замест дрэваў» сабраў дзясяткі тысяч праглядаў і шквал абурэння. Людзі з горачу пішуць, што горад скалечылі, а дзеянні ўладаў называюць чыстым шкодніцтвам. Што на гэта адказвае Менск-Зелянбуд? Чыноўнікі апраўдваюцца. Маўляў, дрэвы гінуць ад выхлапаў і солі, таму лункі замуруюць, а ліпы цяпер будуць ставіць у вазонах. Жывая прырода ў клетцы – ідэальная метафора сённяшняй Беларусі. Але давайце згадаем, калі пачалося гэтае сістэмнае вынішчэнне гораду. Масавае высяканне стартавала яшчэ ў нулявыя. Дрэвы бязлітасна пускалі пад сякеру дзеля пашырэння дарог пад чыноўніцкія картэжы і бясконцыя ваенныя парады. Менавіта тады, ў часы кіравання мэра Міхаіла Паўлава, быў нанесены смяротны ўдар і па экалогіі праспекту. Памятаеце, як адтуль прыбралі тралейбусныя правады? Тады улады выдумалі максімальна цынічнае апраўданне. Экалагічны транспарт нібыта псуе краявід і замінае любавацца небам. Любімыя Менчукамі тралейбусныя маршруты нумар 2 і 18 проста знішчылі. Замест чыстага транспарту на галоўную артэрыю гораду кінулі дызельны аўтобус, сотку, які шчодра дадаў таго самага смогу, ад якога сёння гінуць дрэвы. Кола замкнулася. Спачатку яны знішчылі экалагічны транспарт дзеля нібыта прыгожага выгляду. Потым атруцілі паветра і глебу тоннамі солі, а цяпер канчаткова хаваюць жывую зямлю пад шэрым брукам. Ідэальны горад для чыноўнікаў – гэта пляц, заліты бетонам, дзе няма месца ні свабоднаму чалавеку, ні нават звычайнаму дрэву. Сёння раніцу надзвычайнае здарэнне адбылося на тэрыторыі жылога комплексу «Дэпо», што ўзводзіцца на вуліцы Кісялёва ў Менску. Там абваліліся будаўнічыя арыштаванні 9-павярховага будынку.
У выніку трагедыі загінуў один чалавек, яшчэ 6 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. На месцы надзвычайнага здарэння працавалі брыгада хуткай дапамогі і падраздзяленні МНС. Было выкарыстана каля 10 адзінак тэхнікі. Ратавальнікі стабілізуюць аварыйныя канструкцыі на верхніх паверхах і вядуць пошук магчымых пацярпелых пад заваламі. Кампанія А100 Development, якая выступае забудоўнікам комплексу, пацвердзіла факт надзвычайнага здарэння. Паводле яе, у момант абвалу на пляцоўцы працаваў генеральны падрадчык. Цяпер кампанія актыўна ўзаемадзейнічае з экстраннымі службамі для высвятлення прычынаў трагедыі. Генеральная прокуратура накіравала ў суд крымінальную справу ў дачыненні былога генеральнага дырэктара гарадзенскага мясакамбінату. Яго абвінавачваюць у атрыманні хабараў на агульную суму 1 мільён 800 тысячаў рублёў. Паводле следства, цягам амаль 6 гадоў экс-кіраўнік атрымліваў ад камерцыйных фірмаў грошы і крыптавалюту за спрыянне ў закупах харчовых дабавак. Сродкі праводзіліся на рахункі ягонай дачкі, якая не ведала пра злачыннае паходжанне грошай. Абвінавачаны заключыў дасудовае пагадненне і цалкам вярнуў незаконны даход. Да суда ён застаецца пад вартаю. Сёння раніцу на першым кіламетры ўнутранага кольца Менскай кальцавой аўтадарогі здарыўся наезд на пешахода. Кіроўца аўтамабіля «Хонде» збіў мужчыну, які раптоўна выбег на праезную участку. Паводле папярэдняй інфармацыі, 33гадовы пешаход меў прыкметы алкагольнага ап'янення. Яго даставілі ў больніцу для абследавання. На месцы здарэння працавалі супрацоўнікі ДАІ першамайскага сталіцы. Менскі гарадскі суд у завочным парадку пачынае разгляд крымінальнай справы супраць знакамітага музыкі, лідара гурту «Ляпіс-Трубяцкі», «Брутта» і «Дрэздэн» Сергея Міхалка. 54-гадовага артыста абвінавачваюць у зняwaзе Александра Лукашэнкі і распальванні варожасці. Спявак пакінуў Беларусь яшчэ ў 2011 годзе праз пагрозу пераследу за вострыя выказванні. У 2020-м Владзімір Зяленскі надаў Міхалку звання заслужанага артыста ўкраіны. Цяпер Сергей жыве і выступае ў Еўропе, а судовы працэс праходзіць у Менску без ягонага ўдзелу ў рамках так званага спецыяльнага вядзення. Гарналыжны комплекс «Лагойск» нарэшце знайшоў новага ўласніка. Папулярны аб'ект адпачынку ўдалося прадаць на аўкцыёне толькі з 3-й спробы. Канчатковая сума ўгоды склала больш за 19,5 мільёнаў рублёў. Гэта каля 6 мільёнаў 750 тысяч долараў эквіваленце. Пераможца гандляванняў мусіць плаціць усе грошы на працягу 20 дзён, пасля чаго маёмасць афіцыйна пяройдзе да яго. Галоўную умову для новага гаспадара застаецца захаванне мэтавага прызначэння комплексу. Лагойск павінен працягваць працу як аб'ект адпачынку і заставацца даступным для ўсіх грамадзянаў. Незвычайная водная працэдура ў Клецкім раёне. Малады бусел падышоў да чалавека, які працаваў з мабільнай мыйкай. Птушка з асалоду піла ваду і купалася пад невялікім струменем, стаўшы ўрэшце зоркай сацетак. Без каментара. У Беларусь вяртаецца сапраўдная спёка, як паведамляюць у Белгідрамеце. У чацвер 30 ліпеня на паўднёвым захадзе краіны тэмпература паветра дасягне 30 градусаў вышэй за нуль. У цэлым у краіне прагназуецца пераменная воблачнасць і без ападкаў, толькі ўначы і раніцай у асобных раёнах магчымы слабы туман. Ноччу тэрмометры пакажуць ад 9 да 15 градусаў цяпла, а ўдзень паветра прагрэецца да 23-30 градусаў. Вецер чакаецца паўночна-заходні ад 4 да 9 метраў за секунду. На гэтым мы сёння ставім кропку, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.